Евангелие паводле Яна. Людзі з натоўпу, пачуўшы словы Езуса, казалі: «Ён сапраўды прарок». Другія казалі: «Гэта Месія». А іншыя казалі: «Хіба з Галілеі прыйдзе Месія? Ці ж не сказана ў Пісанні, што Месія прыйдзе з роду Давіда і з мястэчка Бэтлеема, адкуль быў Давід?» І вось адбылася з-за яго спрэчка ў натоўпе. Некаторыя з іх хацелі схапіць яго, але ніхто не падняў на яго рукі. Прыйшлі ж слугі да першасвятароў і фарысеяў, а тыя сказалі ім: «Чаму вы не прывялі яго?» Слугі адказалі: «Ніколі ніхто з людзей так не гаварыў». Фарысеі адказалі ім: «Няўжо і вас увялі ў зман? Хіба паверыў у яго хто са старэйшын або з фарысеяў? Але гэты натоўп, які не ведае закону, пракляты». Тады Нікадэм, адзін з іх, які прыходзіў да Езуса раней, сказаў ім: «Ці наш закон асуджае чалавека, пакуль не выслухаюць яго і не даведаюцца, што ён робіць?» На гэта адказалі яму: «Ці і ты з Галілеі? Даследуй і убачыш, што з Галілеі прарок не выйдзе». І разышліся кожны да свайго дому.